Прахадныя балы ва універсітэты вырастуць. Менскія ўлады запэўніваюць, што з зялёнага лугу да метро можна будзе лёгка даехаць наземным транспартам. І ці парадуе надвор'е на наступным тыдні. Пра гэтыя ды іншыя навіны нядзелі 14 чэрвеня раскажу ў бліжэйшыя хвіліны. Вітаю! Уступная кампанія з павышаным градусам канкурэнцыі. Сёлета прахадныя балы ў беларускай ВНУ будуць вышэйшыя, чым летась. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання заявіў міністр адукацыі Андрэй Іванец. Паводле яго, экзаменацыйная планка прыкметна падрасла. Павялічылася колькасць 100 бальнікаў на цэнтралізаваным экзамене і сярэднія вынікі па ўсіх прадметах агулам на 2-3 пункты. Я хотел бы всех ребят успокоить, потому что в этом году мы предусмотрели увеличение количества бюджетных мест, более чем 33 тысячи бюджетных мест будет в наших вузах. Акцент в первую очередь сделан на медицинские, педагогические, инженерные и агропромышленный комплекс специальностей. 100 балаў на цэнтралізаваным экзамене па профільных прадметах сёлета атрымалі 638 адзінаццацікласнікаў. Лідарам у колькасці 100-бальных сертыфікатаў стала матэматыка. Яе ідэальна напісалі 190 чалавек. На другой пазіцыі грамадазнаўства, а замыкае тройку англійская мова. Яшчэ больш за 1400 выпускнікоў атрымалі 100 балаў на экзаменах па расейскай і беларускай мовах. Аднак не ўсе школьнікі маюць жаданне давучвацца да 11 класа. Амаль кожны другі дзевяцікласнік аддае перавагу каледжам. У Міністэрстве адукацыі плануюць замацаваць гэты трэнд і да 2030 года накіраваць на прафесійнае навучанне ўжо не менш за палову падлеткаў, піша дзяржаўная кампанія «Белта». На большасць спецыяльнасцяў экзамены здаваць не трэба, усё вырашае сярэдні бал атэстату. Прыёмная кампанія на профтэхузровень стартуе 15 чэрвеня і расцягнецца амаль да канца лета. У тым ліку таму, што трэба праходзіць медкамісіі, а прыём на сярэднюю спецыяльную адукацыю пачнецца 18 ліпеня. Тэрміны падачы дакументаў размеркаваныя так, каб абітурыенты, якія не прайшлі па конкурсе, паспелі перападаць дакументы на кірунку, дзе востра не хапае спецыялістаў і не патрабуюцца ўступныя іспыты. Метро ў Зялёны Луг адкладаецца, прычым не на блізкую перспектыву. Аднак сталічныя ўлады абяцаюць узмацніць у раёне наземны транспарт. Кіраўнік Менгарвыканкаму Владзімір Кухараў заявіў, што пасажыры змогуць даязджаць да будучай станцыі на плошчы Бангалор аўтобусамі і тралейбусамі, піша выданне «Менск навіны». Тым часам у самім наземным транспарце мінчукі ўсё радзей карыстаюцца папяровымі квіткамі. У Менск-трансе паведамілі, што доля традыцыйных талонаў у сталіцы скарацілася да 13,5%. Больш за 2/3 пасажыраў перайшлі ўжо на адзіныя праязныя, а яшчэ каля 7% аплачваюць паездкі праз мабільную аплікацыю. Выезд на паласу сустрэчнага руху. Менавіта гэты манёвр стаў прычынай 2 цяжкіх аварыяў за сотні. Адна з трагедый адбылася на Меншчыне, на 21-м кіламетры трасы Менск-Віцебск. 41-гадовы кіроўца БМВ, які рухаўся ў бок сталіцы, вылецеў на сустрэчную паласу. Там легкавік на хуткасці сутыкнуўся з Ауді. У выніку кіроўца БМВ памёр да прыезду медыкаў. Малады кіроўца другога нямецкага аўта і трое ягоных пасажыраў, сярод якіх 70-гадовы пенсіянер, трапілі ў шпіталь. Падобнае жудаснае здарэнне адбылося на Магілёўшчыне ў Чэрыкаўскім раёне. 52-гадовы жыхар Гомля за стырном мікрааўтобуса «Мерседес» выехаў на сустрэчную паласу і ў лоб урэзаўся ў лесавоз МАЗ. Кіроўца буса загінуў на месцы. Ягонага 22-гадовага сына шпіталізавалі. Улады папоўнілі спіс так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў. Стужкай вытворчасці дзяржаўнай студыі «Беларусьфільм». Гаворка пра дакументальную карціну «Дарога на Курапаты», знятую яшчэ ў 1990 годзе. На адпаведнае рашэнне суда Ленінскага раёну горадні звярнула ўвагу Радыё Свабода. Парадокс сітуацыі ў тым, што на пачатку 90-х фільм паказвалі па ўсім Савецкім Саюзе. А ў 1994 годзе рэжысёр карціны Міхаіл Ждановскі атрымаў за гэтую працу дзяржаўную прэмію. Стужка з'яўляецца каштоўным дакументальным сведчаннем масавых сталінскіх рэпрэсіяў супраць беларускага і суседніх народаў. У фільме захаваныя унікальныя расповеды сведак расстрэлаў. У яго стварэнні браў удзел, у тым ліку Зянон Пазняк. Офіс Святланы Ціханаўскай абвясціў вынікі ўнутранага расследавання пасля скандалу з паліталагіняй Алінай Харысавай. На пачатку месяца прапаганда заявіла, яна злівала інфармацыю КДБ, думаючы, што мае справу з СБУ. У дэмакратычных сілах пацвердзілі факт парушэння інструкцыяў бяспекі, аднак заявы пра маштабны выцек адчувальных або службовых звестак абверглі. Першасны аўдыт працоўных і асабістых прыладаў ды аккаунтаў Харысавай, якая мае валанцёрскае пагадненне з офісам, не выявіў перадачы закрытых дакументаў ці падазронай актыўнасці. Не выявілі падчас праверкі і фактаў атрымання Алінай Харысавай узнагародаў за супрацу, як сцвярджаў у сваім сюжэце прапагандыст Роман Пратасевіч.
Больш за тое, аналіз паказаў, што істотная частка аўдыёматэрыялаў маюць прыкметы маніпуляцыяў і, хутчэй за ўсё, згенераваныя штучным інтэлектам. Цяпер супраца з паліталагіняй прыпыненая, а ў офісе пераглядаюць пратаколы бяспекі. Чарговы гульнявы дзень на чэмпіянаце свету па футболе прынёс нямала сюрпрызаў. Зборная Швейцарыі практычна трымала ў кішэні перамогу над Катарам, аднак страціла канцэнтрацыю і прапусціла гол у самым канцы сустрэчы. Баявая нічыя 1-1. А вось футбалісты з Аўстраліі паказалі прыклад прагматызму. Яны ўпэўнена разабраліся з Турэччынай і забралі 3 пункты, нягледзячы на тое, што туркі значна больш валодалі мячом і часцей білі па варотах. У цэнтральным паядынку дня паміж Бразіліяй і Марока таксама не абышлося без сюрпрызаў. На хуткі гол мараканцаў бразільцы адказалі толькі трапным ударам Вінісіуса. А пасля перапынку каманды абышліся без узяцця варотаў. 1-1. Сапраўдную ж гісторыю перапісала Шатландыя. Дзякуючы адзінаму дакладнаму удару ў матчы супраць Гаіці, шатландцы ўпершыню з 1982 году здолелі выйграць свой стартавы матч на чэмпіянаце свету. Бяспека на чэмпіянаце свету па футболе на самым высокім узроўні. Пры гэтым амерыканскія праваахоўнікі дэманструюць яшчэ і выдатную працу з мячом. У Бостане паліцэйскі вырашыў далучыцца да заўзятараў у фан-зоне і здзівіў натоўп сваім майстэрствам. Глядзім без каментара. Вернемся ў Беларусь. Крылатых спажыўцоў заўважылі ў Барысаве. Карыстальніца Трэц апублікавала відэа з мясцовага супермаркета, дзе двое галубоў ласаюцца арэхамі проста з адкрытых паліцаў. Ролік выклікаў абурэнне гараджанаў, але мясцовыя ўлады заяўляюць, што на сітуацыю ўжо аператыўна адрэагавалі. У райвыканкаме выданню «Менская праўда» паведамілі, што птушкі заляцелі ў памяшканне праз рампу падчас прыёму тавару. Кіраўніцтва крамы ўжо правяло дадатковы інструктаж для персаналу і ўзмацніла кантроль за тым, каб браму пры разгрузцы шчыльна зачынялі. Санітарных парушэнняў у гандлёвым пункце не зафіксавана. Да навінаў надвор'я. Бліжэйшы тыдзень у Беларусі пачнецца з непагадзі. У панядзелак і аўторак краіну накрыюць актыўныя атмасферныя франты. Паводле сіноптыка Дмітрыя Рабава, на большай частцы тэрыторыі пройдуць дажджы, прагрымяць навальніцы, а месцамі магчымыя нават моцныя залевы і град. Тэмпература паветра на пачатку тыдня будзе зусім не летняя. Уначы ад плюс 8 да 12 градусаў, а ў дзень усяго да плюс 14-21. Сапраўднае летняе цяпло, паводле прагнозу сіноптыка, вернецца ў краіну толькі бліжэй да выходных. У суботу і нядзелю дажджы практычна спыняцца, а тэмпература паветра рэзка пойдзе ўгору і месцамі можа сягаць плюс 30 градусаў. Пра далейшае развіццё падзеяў а 19 гадзіне павядуць мае калегі ў выпуску нядзельнай студыі «Белсат». Заклікаю вас падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пакінуць каментар пад гэтым відэа ў YouTube. Ваша актыўнасць – гэта падтрыманне незалежнага слова і нашай працы. Беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры «Белсату».